Жыццё яшчэ аднаго чалавека ўнеслі маразы. Трагедыя адбылася ў Чавускім раёне ў вёсцы Капані. Як паведамілі ў абласным цэнтры экстранай медыцынскай дапамогі, 80-гадовага пенсіянера жыхара Магілёва знайшлі мёртвым у яго дачным доме. Згодна інфармацыі цэнтра экстранай медыцынскай дапамогі, папярэдняя прычына смерці – перахалоджванне. Дарэчы, за апошнія суткі ў медустановы вобласці па прычынах, так бы мовіць, звязаных з надвор'ем, звярнуліся больш за 100 чалавек. И больше, як у 20, обморожением.